Па-першае, для мяне вялікі гонар прымаць удзел у гэтай панелі, дзе, як сказала Роза Маратаўна, сапраўды маральныя, палітычныя лідары арыенціры. А я, хутчэй, тут, як малады стары бюракрат, буду спасылацца заўсёды на дакументы, бо з'яўляюся спікерам каардынацыйнай рады. І вось першы дакумент, які прыйшоў мне на думку, калі я пабачыў тэму нашай панелі, гэта тая рэзалюцыя, якую прыняла каардынацыйная рада мінулага складу, за якую мы атрымалі вельмі шмат хейту. Тыя, хто глядзяць за каардынацыйнай рады, памятаюць, як нас хейцілі, з нас смяяліся за рэзалюцыю ў падтрымку венесуэльскай апазіцыі. Што адбываецца сёння? Сёння адбываюцца перамовы венесуэльскай апазіцыі з часовым урадам. Гэта сведчыць пра тое, што год таму, калі мы падтрымалі маральна венесуэльскую апазіцыю, а нам казалі, яны ні на што не ўплываюць, як і вы, яны нікаму не цікавы, як і вы. Што вы ўвогуле пра гэта кажаце? Яны зараз суб'ект перамоваў з часовым урадам. Менавіта таму, што адкрылася акно магчымасцяў. Тое акно магчымасцяў, якое адкрылася ў Венесуэле, у Беларусі я не ўпэўнены, што Дельта кудысьці прыляціць, але гэта проста фактычна немагчымасць Лукашэнкам выконваць яго абавязкі фізічна. І вось што пасля гэтага адбылося, перамовы паміж часовым урадам і апазіцыі. Фактычна нацыянальны дыялог, пра які казаў сёння спадар Алесь Беляцкі. Наступная рэзалюцыя, якая была прынята каардынацыйнай рады ўжо гэтага склікання, гэта рэзалюцыя аб круглым стале па выхадзе з палітычнага крызісу ў Беларусі. І там на дадзены момант зафіксавана тая сітуацыя, якая склалася ў Беларусі. Вельмі складаная, вельмі няпростая, але там ёсць галоўны прыярытэт, які падзяляюць, я ўпэўнены, ўсе беларусы, і вся сацыялогія гэта пацвярджае. Галоўная каштоўнасць для беларусаў – гэта незалежная, суверэнная Беларусь. 95-97% хочуць жыць у незалежнай Беларусі. І гэта тое поле, тая база, дзеля якой і на падставе якой можа пачацца той самы нацыянальны дыялог, каб захаваць Беларусь, бо сітуацыя сапраўды складаная. І для гэтага таксама можа адкрыцца акно магчымасцяў, звязанае не толькі з тое, што адбываецца ў Расіі, а таксама і з дыпламатычным накірункам, пра тое, што больш падрабязна казаў Пал Павлович. Магчыма, перамовы па расійска-украінскай вайне і без Беларусі там таксама немагчыма, бо і Украіна, Еўрапейскі Саюз вельмі добра разумеюць, без незалежнай, суверэннай і дэмакратычнай Беларусі не будзе бяспекі ў рэгіёне. Беларусь – гэта ключ да бяспекі ў нашым рэгіёне. І калі немагчыма вырашыць знешнепалітычны крызіс, трэба пачаць з унутрапалітычнага крызісу, бо гарантыя суверэнітэту незалежнасці Беларусі – гэта беларускі народ. Мы паклалі на стол сваю прапанову пра круглы стол. Мы звярнуліся да чынавенства і наменклатуры, пачаць камунікацыю па гэтым пытанні. Так, пакуль стол не круглы, але прапанова пакладзена. Я ўпэўнены, што яна чакаецца свайго часу нават у бліжэйшы момант. Бо я ўпэўнены, нацыянальны дыялог і унутрапалітычны дыялог унутры грамадства гэта вядзе да ўзмацнення суверэнітэту і незалежнасці і падмурак моцнай дзяржавы. А вось супрацьстаянне, рэпрэсіі, барацьба па знішчэнні часткі беларускага грамадства вядзе да страты незалежнасці ў канчатковым выпадку. І мы гэта сёння бачым. У нас ёсць выбар, ці пачаць дыялог палітычны унутры грамадства, ці адбыцца ў кропкі, калі Беларусі можа сапраўды не стаць. Я ўпэўнены, там у Мінску чуюць нашыя галасы і гатовыя будуць у крытычны момант пачаць гэты дыялог. Дзякуй. Дякую. Политические протоинституты, такие как Координационный совет, представляют белорусские демократические силы. Но явка на последние выборы ставит под сомнение статус представительского института. Что бы вы ответили критикам самой идеи таких протоинститутов, которых немало? Сколько надо набрать голосов, чтобы больше такой критики не было и вы не брились наголо? Представляется ли вам существование таких институтов, которые справятся с проблемой окна возможностей? Как они могут помочь в реализации стратегии демократических сил в час X? Переедут ли они сразу в Беларусь и начнут действовать как реальные политические институты? Или будет самороспуск и создание новых? Спасибо. Непростые вопросы, точно. Дякую. Пачну з першага пытання, ці з'яўляецца каардынацыйная рада прадстаўнічым органам. З'яўляецца, так, і па маім меркаванні яна больш прадстаўнічая, чым палата прадстаўнікоў на сённяшні момант, бо дэпутатаў палату прадстаўнікоў прызначаюць з адміністрацыі прэзідэнта, там ёсць спісы,
І не толькі ў палату, дарэчы, ва ўсе органы ўлады. Я яшчэ калі працаваў, памятаў гісторыю, калі аднаго з начальнікаў аддзела ідэалогіі чехвосцілі за тое, што ён у яго перамог другі нумар. Вось я гэта чуў. Таму вось так гэта прызначаецца ўсё. Координаційная рада абрана дэмакратычна, абрана справядліва, абрана праз выбары, выбар тых людзей, які прынялі ўдзел. І гэтыя людзі, які прынялі ўдзел, яны сапраўдныя героі, бо у якіх умовах адбываліся выбары ў координацыйную раду. Страшэнныя рэпрэсіі, якія з 20-го года, то бок до 20-го года ўдзел у палітыкі, парог уваходу у ўдзел у палітыкі і рызыкі за гэта былі адныя. Пасля 20-го году яны ўзраслі настолькі, што мы нават не маглі сабе уявіць. Гэта і велізарныя прысуды, гэта і транснацыянальныя рэпрэсіі, гэта ціск на родных, сажаюць родных, гэта пастаянны інфармацыйны, прапагандысцкі, псіхалагічны ціск, праз які таксама вы ведаеце, што гэта такое. І гэты парух увахода ў палітычнае і грамадскае жыццё, ён, па-першае, адштурхоўвае людзей, бо гэта сфера становіцца такой таксічнай, умоўна кажучы. А другое, стварае праз гэты інфармацыйны ціск, прапагандысцкі атмасферу недаверу. Вось пра тое, што сёння шмат казалася. Бо выбары 24-го года ў координацыйную раду і выбары 26-го года ніводнага чалавека не затрымалі за удзел у галасаванні ў выбарах у координацыйную раду. Ні адна інфармацыя не выцекла. Нам казала шмат прапаганда, нам нават тут нашыя людзі ў дыаспоры казалі, што гэта небяспечна, ўсё зліта, у КДБ ўсё ёсць. Няма, нічога ў іх няма і быць не можа. Але рэпрэсіі, ціск і стварэнне дэзінфармацыйнай прасторы, яно адштурхоўвае людзей. Па-другое, асабісты досвед до 20-го года, раней я цікавіўся палітыкай, але ніколі не цікавіўся дэмакратычным рухам. Бо таксама лічыў, гэта таксічна. Пайду я там у нейкую партыю апазіцыйную, мяне там выключаць з універсітэта, там яшчэ штосьці. Вось такое меркаванне было. Тое ж самае зараз. Але зараз не проста выключаюць з універсітэта. Зараз сажаюць на 5, 10, 15 год. Разумееце, атмасферу. Таму, калі людзі кажуць, што ім не цікава, я тоже свой час казаў сваім аднагрупнікам з Маладога фронта, што мне не цікава. Я просто не хацеў прызнацца, што мне страшна. Бо гэта рызыкова. Але так ёсць. Зараз вось адбываецца гэта. Другое. Самі па сабе інстытуты, вось сёння 2150 чалавек прагаласавала. І я зноў асабістую гісторыю. Я калісьці быў футбольным фанатам і паехаў на выправу ў Гомель. Нас прыехала 20 чалавек. Там былі людзі, якім мне зусім не падаваліся, шмат хто з іх. І я думаю, стаю я на выправе, мой клуб прайграе Дынамо Брэст, і я думаю, а што я тут ввогуле раблю? Навошта мне ўсё гэта патрэбна? Нічога, каманда дрэнна гуляе, я не несу страты, мне не цікава гэта ўжо. А ў 2017, гэта было ў 2009 годзе. У 2017 годзе я стаяў перад трыбунай балельшчыкаў Дынамо Брэст у Гродна. Калі Дынамо Брэст выйграў кубак Беларусі, там было 2000 чалавек. А каманда выйграла кубак у другі раз у запару гісторыі. Я тады зразумеў, што вось з тых 20 чалавек, якія там штосьці яшчэ рабілі, вырасла вось гэта 2000. Тое самае ў 20-м годзе. Гэтыя сотні тысяч на вуліцах Беларусі, яны ж ніадкуды не з'явіліся. Было шмат арганізацый, было шмат партыяў, якія дагэтуль працавалі. Быў моцны сацыяльны выбух. І вось гэты час зараз захоўваць гэтую еднасць, захоўваць гэтыя інстытуты для таго, каб зноў, ці я не ведаю, у якім годзе, ці на вуліцах гэта будзе, ці праз Беларусь Нетворк, ці праз Тры сланы, ці праз іншую сістэму, мы даведаемся, што гэта ўжо не дзесяткі тысяч, сотні, а можа нават і мільёны. А ідэальна, калі бы ўсё ж такі адбыўся круглы стол, быў нармальны, інстытуцыйны, дэмакратычны працэс. Выбары ў парламент, выбары прэзідэнта, выбары ў мясцовыя органы ўлады. Бо гэта лепшае, што можа быць. Выбары ў інстытуты, дзяржаўныя інстытуты.